Сёння група кампаній «Санта» – гэта больш за 22 тысячы супрацоўнікаў і звыш 40 кампаній. «Санта Брэмер» – адзін з буйнейшых рыбаперапрацоўшчыкаў і вытворцаў прадуктаў харчавання. «Савушкін прадукт» – адзін з буйнейшых вытворцаў малочнай прадукцыі. «Санта Рэтэйл» – гандлёвая сетка, «Санта Рэст» – гасцінічна-рэстаранны бізнес. А яшчэ лагістычныя комплексы, дачынныя кампаніі на тэрыторыі Расіі, Украіны, Малдовы і нарэшце траўлер «Брэст», які займаецца здабычай рыбы. Корабль под імем «Санта» сапраўды вялікі, і плаванне ў яго дальняе. Рынкі групы «Санта» не толькі блізкае замежжа, але і Еўропа, Амерыка, Ізраіль даплылі нават да Аўстраліі, Кітая і іншых краін. Акіян перыядычна штарміць. У гэтым годзе імя шторму – коронавірус. Аднак, калі карабль надзейны і экіпаж ведае справу, со штормом можно саўладаць і без панікі. Всегда на предприятии достаточно жесткий был санитарный режим. И люди, которые работают на предприятии с режимом маски, перчатки, то есть они с ним знакомы уже вот столько, сколько работают в предприятии, не говоря уже о необходимости, скажем так, и дезинфекции и так далее, и так далее. И я могу сказать, что думаю, что даже вот эти знания, они им помогли, наверное, и в быту. Вытворчасць не спынілі, работнікі атрымлівалі зарплату, частку калектыву старэйшых за 65 гадоў адправілі ў адпачынак, захаваўшы 75% ад зарплаты. Як сацыяльна адказная кампанія, «Санта» прыняла рашэнне ў гэты складаны перыяд падтрымаць сістэму аховы здароўя. Предприятия группы «Санта» оказали помощь на сумму около $1 миллиона США в эквиваленте. И, собственно, это было разное. Это было непосредственно и от закупок, скажем, вот этих масок специальных КНД-95, которые нужны были именно врачам, медсестрам, которые как бы являлись более крепкой защитой. До ИВЛов 8 штук мы закупили в Брестской области. Там 2 машины скорой помощи закупили, защитные костюмы. До вот, в принципе, организации кормления горячими обедами. У гэты ж час «Санта» знайшла і магчымасць уладкаваць у адным з двароў Брэста дзіцячую пляцоўку, на чым спыняцца не збіраецца. Зусім хутка каля гімназіі нумар 4 з'явіцца спартыўны комплекс. Усё гэта добрыя прыклады дзяржаўна-прыватнага партнёрства. Падтрымку дзяржавы, кажа Александр Машэнскі, ён адчувае ва ўсіх накірунках. Сёння гэта асабліва бачна на прыкладзе Савушкіна прадукта. Государство в рамках Брестской области оно увидело, что есть локомотив, и этот локомотив работает. И с этой точки зрения по дальнейшему развитию сырьевой зоны, по преобразованию предприятий, мы, по сути дела, работаем совместно. Задача сделать еще их и конкурентоспособными и вписать в мировую экономику. И при этом те деньги, которые, опять же, попадают в бюджет Брестской области, они потом тоже дальше идут на развитие этого же, скажем, села. Александр Машэнскі ўваходзіць у Савет па развіцці прадпрымальніцтва Беларусі і бачыць, як сёння дзяржава падтрымлівае тую ж IT-сферу, як у свой час падтрымала вытворчы бізнес, стварыўшы свабодныя эканамічныя зоны. Я не могу не увидеть всего того хорошего, не могу не оценить его и покривлю душой, если я скажу, что ни я, ни мы, то есть ни предприятие тоже не выросло, конечно, если бы для этого тоже не были созданы условия. Людмила Салзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».